Прывітанне, сябры! У жывым эфіры Белсату перадача «Двубой». З вами вядоўца Віталь Цыганкоў. Тэма сённяшняй дыскусіі – ці магчымая лібералізацыя ў Беларусі альбо рэпрэсіі працягнуцца. Удзельнікі «Двубоя» маюць розныя адказы на гэтае пытанне. Сёння гэта палітыкі Віталь Рымашэўскі, прывітанне. Дзень. І Юрась Губарэвіч. Добрый вечар. Добрый вечер. І адразу пачнем кароткі абмен меркаваннямі. Віталій Рымашэўскі, вы спікер фракцыі «Наша справа» ў Каардынацыйнай радзе, адзін з лідараў беларускай хрысціянскай дэмакратычнай партыі. Скажыце, наколькі я ведаю з вашых пярэдніх выказванняў, вы лічыце, што нейкія падставы заяўляць, што нейкае аслабленне рэпрэсій, можа быць, без слова лібералізацыя, але все-таки ёсць. Якія у вас аргументы за гэты довад? У Беларусі на сённяшні дзень нельга казаць, што адбываецца паслабленне рэпрэсій, таму што, на жаль, кожны дзень з'яўляюцца новыя палітвязні, але вось пра тое, што можна казаць відавочна, тое, што Лукашенка пасылае ясныя сігналы захаду, пра тое, што ён гатовы размаўляць, і ў абмен на гэта ён гатовы пайсці на нейкія, хаця б сімвалічныя патрабаванні захаду. І апошні, як мы бачым, больш за 110 палітвязняў было вызвалена за апошнія 3 месяцы, што, праўда, адначасна у вязніцу за гэты ж самы час трапіла яшчэ большая колькасць людзей, але тым не менш гэта не ёсць жэст добрай волі з боку Лукашэнкі. Ён бы ніколі не выпусціў гэтых людзей. Як мы бачым па некаторых кейсах жахлівых, напрыклад, Змітра Дашкевіча недавно асудзілі на новы тэрмін, калі ён знаходіцца ў вязніцы. Лукашенка б ніколі не пайшоў на тое, каб вызваляць палітвязняў, калі б яму не патрэбна была нармалізацыя стасункаў з захадам. І вось у гэтым сэнсе у нас будзе адчыняцца вакно магчымасцяў, которые для беларускіх дэмакратычных сілаў, для беларускага дэмакратычнага грамадства важна не ўпусціць, таму што відавочна, што хутчэй за ўсё, у наступным годзе адбудуцца перамовы паміж Расіяй і Украінай аб спыненні вайны. Відавочна, што міжнародная сітуацыя будзе мяняцца, і тэма вызвалення палітвязняў, тэма лібералізацыі ці хаця б спынення рэпрэсій унутры краіны, яна мусіць стаць на павестку дня. А рэжым ясна падае сігналы пра тое, што ён хоча. Ёсць вакно магчымасцяў, ёсць неабходнасць і жаданне у рэжыму Менскага ісці да нармалізацыі адносінаў з захадам і, магчыма, нават да спынення рэпрэсіяў. Юрась Губарэвіч, што вы на это скажаце? Катэгарычна не згодны. Калі нейкае акно ёсць, то вецер дзьме ў гэтым вакне не ў той бок. І відавочна, што тое, што адбываецца апошнімі месяцамі, нельга называць ніякай лібералізацыяй, таму што выпусціўшы няхай ужо больш за 100 палітвязняў, набраўшы пасля на 1,5 разы там болей, і гэты працэс працягваецца, ключевые фігуры таксама не выходзяць. Так, можа быць, это нейкая спроба прамацваць глебу, але ізноў, калі казаць пра то, што Лукашенка дасылае нейкія сігналы захаду, это нейкія непаўнавартасныя сігналы. Бо пытанне рэпрэсіі, яно увязана ў нейкай ступені з санкцыямі. Але ўзгадаем, што санкцыі вводзіліся перадусім за таго, што Лукашенка пасадзіл самалёт, за то, што Лукашенка выступіў на баку Расіі у вайне. Дзе тут хоць якіясьці сігналы, каб мы маглі это ацэньваць, аналізаваць і разлічваць пасля на лібералізацыю? Ён пакуль не можа адмовіцца ад падтрымкі Расіі, это яму небяспечна. А вызваляць палітвязняў можа. Чаму бы это не рабіць далей? І захад на это не рэагуе. Я думаю, што тут для Лукашенка таксама патавая сітуацыя, бо вызваляючы палітвязняў, ён гуляецца з вагнём. Это таксама сігнал не толькі захаду, які так фіксуе, але не бачыць тут ніякага відавочнага прагрэса, які б дазволіў памяняць адносіны да Лукашенка. Але это сігнал і ўнутры Беларусі. Часткова грамадству, для якога, можа быць, узнікаюць спадзяванні на то, што сітуацыя зменіцца і можна будзе ўздыхнуць вальней, значыць, пратэсныя настроі могуць вярнуцца. Але перадусім чыноўнікам і сілавікам. Это азначае, што чалавек, які дэкляраваў апошнія 4 гады, што ўсё пад кантролем, ён моцны кулаку трымае сітуацыю, ён будзе працягваць рэпрэсіі, ворагі, все будуць пакараныя, дае слабіну. Это небяспечная ситуация для Лукашенко. Что ж, ясно, бакі абмяняліся першымі, скажем так, рытарычнымі ударамі. Давайте паглядзім сюжэт пра нашу сённяшнюю тэму. Яго падрыхтаваў Віталь Бабін. Сюжэт, які прадставіць тэму нашага двубоя. Ніякай адлігі не будзе, рэпрэсіі не спыняцца. Такі мэсідж рэжым дасылае беларусам вустамі праўладнага палітолага Юрыя Васкрасенскага, які паразмаўляў з журналісткаю парталу «Зеркала».
Будзе татальны кантроль, будуць татальныя рэпрэсіі, і Лукашенко цалкам сябе будзе нармалёва адчуваць у гэтай сітуацыі. То бок гэта месседж і з заходнім партнёрам, і ўнутр краіны, што вось пытанне ўлады гэтага чалавека, яно не абмяркоўваецца. У нас же цэлы архіў. Тым часам самаабвешчаны прэзідэнт, праводзячы днямі так званы адкрыты мікрафон са студэнтамі БДУИР, анансаваў новыя памілаванні. Подписал 3 указа. Никто на меня не давил, никто меня не просил, ни с кем мы ничего не разменивали. Агулам з ліпеня на волю ўжо выйшлі больш за 100 палітычных вязняў. Если речь будет идти о том, что трек по помилованиям будет продолжаться, и люди продолжат выходить, и это приобретет уже вот эти черты систематичности, массовости, то это неминуемо все равно приведет к тому, что репрессии будут снижаться. Пакуль жа на практыцы выглядае, што рэпрэсіўны апарат не рабіў перапынкаў ні на дзень. Толькі за ліпень 2024 года праваабаронцы вясны налічылі 170 палітычна матываваных прысудаў, дзясяткі затрыманняў, а за жнівень у Беларусі з'явілася мінімум 52 новыя палітычныя вязні. Больш за тое, праваабарончая ініцыятыва «Дысідэнт BY» паведамляе, што КДБ актыўна вярбуе палітвязняў, вызваленых па памілаванні Лукашэнкі. Тыя людзі, якія затрымліваюцца, родных, якіх затрымліваюць, рэпрэсуюць, якія сядзяць на сутках, я думаю, што яны не адчуваюць набліжэння ад лігі. Раней памілаванні палітзняволеных наступалі падчас спробаў Лукашэнкі наладзіць стасункі з Захадам, як гэта было ў 2008 і 2015 годах. Аднак тыя хвалі адлігі з сённяшнімі рэаліямі параўноўваць не варта, зазначае палітычны аглядальнік «Радыё Свабода» Юрый Дракахруст. Сказали, что это не такая либерализация, недостатковая, но ситуация в громадстве была не такая, как зараз. И не такая, как до этих подзей. Магчыма, у некага там есть такая думка, что, мовляв, мы перемогли, и давайте скончим эту войну. Дзеля наладжвання дыялогу паміж рэжымам і дэмакратычнымі сіламі прапагандысты нават выставілі свайго медыятара, электразваршчыка трэцяга разраду Романа Пратасевіча, якога ўжо 3-й раз у эфір ОНТ паклікаў лукашэнкаўскі міністр інфармацыі Марат Маркаў. Давайте зараз я задам аднолькавае пытанне абодвум удзельнікам, спрабуем паразважаць лагічна пра інтэнцыі, пра намеры і жаданні ўладаў. З аднаго боку, навошта ім лібералізацыя, нармалізацыя, з другого боку, навошта ім рэпрэсія. Я спытаю Расяля, Віталій, вас пытаюся, якія лагічныя, рацыянальныя матывы ў Лукашэнкі зараз ісці на даваць нейкія сігналы? Што яму ад этого? Насамрэч, палітыка Лукашэнкі не змянілася з пачатку напэўна яго прыхода да ўлады, і нічога не змянілася ў логіцы яго дзеянняў параўнанні з 2008 альбо з 2015 годам. Лукашэнку патрэбна дыверсіфікацыя стасункаў, эканамічны прыбытак, который ён можа атрымліваць ад стасункаў з Захадам, і всім вядома, што з Пуціным таксама ў яго асабістыя стасункі не самыя лепшыя. Ён цалкам адказны за здачу незалежнасці Беларусі, але тым не менш ён адчувае сябе ў гэтых варунках не вельмі камфортна. Беларускі аўтарытарны рэжым ён заўсёды казаў пра тое, што патрэбны некалькі вектароў знешняй палітыкі, і гэта працягваецца дагэтуль. Умовы змяніліся, яны сталі больш жорсткія. Асноўныя санкцыі атрыманыя за саўдзел дэ-факта ў агрэсіі вайсковай Расіі супраць Украіны. І ніхто іх не адменіць, пакуль ідзе вайна. І пакуль ідзе вайна, ніхто іх не адменіць, але пры гэтым Лукашенко, напэўна, ведае таксама больш, і можна пачытаць зараз аналітыкаў заходніх выданняў, которые публікуюць свае прагнозы пра тое, што ў наступным годзе будуць перамовы і будзе спыняцца вайна, таму што ёсць стомленасць ад вайны в Украіне ў украінскага грамадства, ёсць недастаткова здольнасці Захада супраціўляцца пуцінскай агрэсіі, падтрымліваць Украіну, і перамовы гэтыя адбудуцца, вайна будзе сканчацца. Я бы хацеў звярнуць яшчэ на адзін сігнал, который Лукашенко паслаў гэты раз украінцам, калі на сваёй нарадзе з прапагандыстамі ён іх суцішыў, сказаў пра тое, што маўляў, трэба асцярожней выказвацца ў дачыненні да Ўкраіны, рана ці позна нам прыйдзецца налажваць стасункі, і я яшчэ раз падкрэслю, гэты людажэрны дыктатарскі рэжым ніколі не выпусціў бы ніводнага палітвязня на свабоду.
толькі з пачуцця помсты, толькі з пачуцця вось гэтай ненавісці да ўсяго незалежнага, толькі з-за страха, который гэты рэжым перажыў падчас 20-го года, ён бы ніколі не выпусціў ніводнага палітвязня, калі б не было патрэбы вялікай у гэтым пасылаць сігналы захаду пра тое, што рэжым прагне нармалізацыі. І зрэшты, апроч гэтага ёсць адкрыты ліст Рыжэнкова у дачыненні да Літвы. Як бы там не казаць пра кан'юнктуру сіюмінутную гэтага ліста, але там наўпрост прапануецца нармалізацыя стасункаў. Ёсць таксама тыя сігналы, которые там беларуская прапаганда шле на БТ. Я абсалютна не згодны з маім апанентам, што гэтыя сігналы рэжым Лукашэнкі шле для ўнутранай аўдыторыі. Якраз для ўнутранай аўдыторыі у іх ёсць Воскресенскі, который кажа, што рэпрэсіі не будуць спыняцца, і зрэшты гэтай рэпрэсіі не спыняюцца. Мы чытаем пра тое, што кожны дзень кагосьці арыштоўваюць. Рэжыму выгадна і трэба трымаць беларускае грамадства ў страху. Але ведаючы, наколькі важна пытанне палітвязняў для стасункаў з заходнімі партнёрамі, вось можна лічыць, што гэта першыя такія спробы закінуць вудачку, ці не атрымаецца ў яго таксама, як у 2008 годзе, у 2015 годзе нармалізаваць гэтыя стасункі, проста выпусціўшы ўсіх палітвязняў на свабоду. Дякую, Віталій Ромашевскі. Юрась Габарэвіч, як я прасіл абгрунтаваць пазіцыю менскага рэжыму з пункту гледжання працягвання рэпрэсіяў. Ну, сапраўды, ладно, можна было казаць пра асабістую ненавісць Лукашэнка да некаторых 2, 3, 5, 10 максімум людзей, але у нас 1300 з лішнім зараз палітвязняў, і гэта не Лукашенко загадывае іх арыштоўваць. Для чаго рэжым это робіць? Ну, первое, я хотел бы сказать, что это апошняя справа гадать на сигналах Лукашенки, потому что тягом одной промовы 3 хвилинов он может дать 2 супротлеглые позиции, и для когось это начинает выкликать натхнение. Но глядите, ось, пропонувал сяброўства Украине, при этом сказал, что ворог не пройдзе, мы узмацним там военную присутность, и коли что мы будем атаковать и так далее, там отбиваться. То же самое по палітвязнях. Там одно може сказати, інше про хвилину сказати. І чому так робиться, до речі? Це людська звичайна психологія. Коли ти бачиш перед собою глухую стіну, монолітну, і щоб пройти, треба її пробити, ти концентруєшся на тим, що її треба пробивати. Коли ти уявляєш, що ця стіна хутко рухне сама по собі, бо вона дряхла, гнилая. От тут, до речі, так само тематика вот этих обміркованих хворобаў Путіна, Лукашенки. Ну, почекайте ще годик-два, люди не вечні, там хутко сидуть. Уже по 20-30 годов чекають, не сыходять. Вы лічыце, што яны самі гэта могуць запускаць размовы? Абсолютно. Майстэрства задурююць мозги, каб пасля можна было расслабіцца, апаненты расслабілись і пачынаюць это абмеркаванне, што ж это раптам зменіцца. І тут трэба глядзець не на словы, бо словы будуць супрацьлеглыя, а на справы. По справах мы бачым, што ніякай лібералізацыі не адбываюцца. Вызваленне палітвязняў заменяецца новымі рэпрэсіямі, людзей набіраюць яшчэ болей. Это не той шлях, які дэманструе гатоўнасць аслабіць кантроль над сітуацыяй. Тут, адказваючы на пытанне, навошта яму это трэба, я могу таксама параўнаць з сітуацыяй 8 і 11 года. Кожны раз масавыя рэпрэсіі былі сродкам збіцця пратэсных настрояў. Тады гэта атрымлівалася. Некалькі сотен альбо тысяч на акрэсце на суткі. Слухайте, это было актуальна в 20-21. Навошта зараз сажаць? Нема зараз пратэсных настрояў. А вось розніца ўсё ў тым, што некалькі дзесяткаў на крымінальныя справы і пасля паступовае хуткае вызвалення, хтосьці 3 дні прасидзеў, хтосьці 3 месяцы, хтосьці там 3 гады, самыя апаненты важныя. Адрозненне сітуацыі 20-го года, што рэпрэсіямі збіць пратэст не атрымалася. Пратэст загналі ўглыб, пратэст ёсць у людзях, в мозгах людзей, якія застаюцца Беларусі, іх ёсць незгода з Лукашэнкам, і рэпрэсіі будуць працягвацца роўна да таго часу, пакуль ён не адчуе, што ён паламаў нарэшце беларускае грамадства, прымусіў яго палюбіць. Сёння такой сітуацыі няма, таму рэпрэсіі ідуць. Што ж, пра сігналы захаду, пра якія мы казалі, пра якія казаў Віталь Ромашевскі, ёсць у нас адно меркаванне. Якія мэты ставіць рэжым Лукашэнкі, калі вось робіць гэтыя ўжо вядомыя на сёння рэверансы ў бок заходніх краінаў? І ці гатовы ён на рэальную нармалізацыю адносінаў, захадным абмен на нейкія саступкі? Вось што кажа прадпрымальнік, відоўца праграмы «Атмасфера» на Белсаце Александр Кнырович. Ён намагаецца першую чаргу прызнання Лукашенка легітымным кіраўніком Украіны, но ў другую чаргу зняцця санкцый і тых самых, каб была магчымасць зарабляць менавіта для яго і больш грошай. Але я падкрэслю, што прапаноўваючы гэта і збіраючыся гандляваць палітвязнямі, рэжым ні ў коім разе не мае на ўвазе вяртанне да становішча, напрыклад, 2019 года, когда ў краіне
існавалі прыватныя СМІ, когда был буйны грамадскі сектор, да гэтага вяртання з боку рэжыма немагчыма, і таму зараз гэта выглядае як такая вельмі умоўная такая сделка такая на невялікія кошты, не больш за тое. Ніякай дэмакратызацыі Беларусі пад гэта, конечно, немагчыма. У эфіры «Двубой» сёння спрачаюцца Юрась Губарэвіч і Віталій Машэвскі. І самая, можа быць, гарячая навіна апошніх дзён – гэта тое, што Літва ад свайго імя падала, ну, скажам, міжнародны крымінальны суд у Гаазе, дакументы на Александра Лукашэнку, каб магчыма было распачаць справу, даследаваць яго злачынства беларускага рэжыма. Юрась, па-вашаму, як гэта можа паўплываць на сітуацыю і ці не зарубіць, ці не засечэ гэта магчымую, хаця вы кажаце, што она не зусім магчыма, но магчымыя вот этой реверансы Лукашэнкі, магчымую нармалізацыю адносінаў з Захадам, што цяпер ён проста азверее, на все плюне і перастане нават спрабаваць нейкі там сігналы пасылаць. Ну, яшчэ раз паўтарю сваю думку, што ніякіх рэверансаў, сур'ёзных рэверансаў і намераў я ў не бачу. Ну, таму у нас розная пазіцыя тут. А наконт таго, ці можа ён яшчэ больш азверець, ну, па-мойму, далей няма куды. Бо у іх таксама ёсць пэўнае абмежаванне. Шалёныя рэпрэсіі прыводзяць да выезда беларусаў з краіны. Сотні тысячаў. І зараз яны пачынаюць азірацца па баках, а працаваць-то няма каму. Няма каму утрымліваць, не то што ўздымаць гэтую эканоміку. Вечна на датацыях Расіі не прасядзіш. Людзей проста катастрафічна не хапае. І ўзмацненне рэпрэсій – это чарговыя хвалі эміграцыі з Мігрантаў запросяць. Каб это было так проста, уже б даўно зрабілі. Але кваліфікаваная працоўная сіла і людзі, якія пражылі ўсё жыццё на сваёй зямлі, это трошкі іншае, чым запрасіць проста мігрантам, каб закрыць все праблемы. Таму для Лукашэнкі гэта сігнал, то, што адбылося ў Гаазе. Перадусім, это сігнал для яго атачэння. І сам Лукашенко, дарэчы, згадваў яшчэ там паўгады, год таму, што вось надумалі на мяне ў суд падаць. Яму гэта баліць. Ты знаешь, что это слушный накірунак. Для атачэння это сигнал, что абысціся размовамі, что мы тут недзе збоку пастаялі, там ситуацию Беларусі нормалізавалі, пазмагаліся з нейкімі рэальнымі там экстрэмістамі і тэрарыстамі, якіх тут наш справедлівы суд сотнямі такімі тысячамі прызнае, уже не атрымаецца, потому что будзе міжнародная ацэнка. Калі дойдзе да рашэння, да вынесення вердыкта, да выдачы ордера, это уже міжнародны злачынца, і все атачэнне это памагатыя чалавека, які будзе прызнаны міжнародным злачынцам. Это прымусіць іх задумацца. Виталий, вы где-то остаетесь, бо с одного боку, ну, безумовно, я думаю, не будете спрачаться з ацэнкай рэжыма Лукашенко, его дзеянняў, як злачынных і гэтак далей, але з іншага боку, ці не сабе вот з гэтага, скажем, сцежкі з гэтай на нармалізацыю, вось гэта рашэнне Літвы? Не, ніякім чынам не сабе. Прецедент подачи заявы на Лукашенко и разгляд этой заявы международным судом – это добрый символичный крок и крок вот як знак моральной подтрымки, может быть, репрессованных белорусов. Але не больше за тое. Я нагадаю, что на Путина выдадзены нават ордер на арышт. Але гэта яму не замінае праводзіць далей сваю палітыку. І вось сёння з'явілася інфармацыя, што канцлер Шольц запытаў тэлефонныя перамовы, так бы мовіць, са злачынцам, которага суд пастанавіў арыштаваць. Гэта, ну, нават калі для Пуціна гэта сімвалічны жэст, а яго краіна там прызнае там нібыта рашэнне гэтага суда павінна была бы прызнаваць, то для Лукашэнкі прыкладна сітуацыя выглядае такім же самым чынам. Таму сімвалічны жэст добра, тое, што это непрыемна для Лукашэнкі добра, але беларуская апазіцыя, і я бы заклікаў лідараў дэмакратычных сілаў перадусім думаць не тое, што злуе Лукашэнку, альбо не тое, што не зліць дзеда, не тое, што робіць яму дрэнна альбо добра, а перадусім дбаць пра беларусаў і тых беларусаў перадусім, которых сёння рэжым катуе у вязніцах. Больш за 6 палітвязняў загінулі. Пакуль займацца вось, ну, такой папулісткай, я б сказал, дэмагогіяй і сімвалічнымі скіроўваць сваю працу на сімвалічнымі жэстамі, трэба павучыцца ў цывілізаваных дэмакратычных краін, напрыклад, у Ізраіля, который вядзе перамовы і спыняе нават вайну, і вядзе перамовы з тэрарыстамі, спыняе на час для того, каб вызваліць сваіх закладнікаў, робіць усё магчымае, каб людзей выцягнуць з гэтых кіпцюроў. Ну, і я б не быў, я не згодны з маім апанентам, я не веру
у разумнасць рэжыма і я не веру у міласэрнасць рэжыма. Калі вы кажаце пра тое, што горш не можа быць, вы памыляецеся. Горш можа быць і нашмат. Я нагадаю, што вядуцца перамовы і супраца з Кітаем, з краінамі бліжняга і дальняга ўсходу, еўрапейскім звязам, Злучанымі Штатамі, там безліч палітвязняў, смяротнае пакаранне, людзей расстрэльваюць і кідаюць у вязніцы. А это менавіта тыя краіны, з которым рэжым Лукашенка зараз шчыльна пачынае супрацоўнічаць, як і пуцінскі рэжым. Ёсць прэцэдэнты, калі там Навальнага на вачах усяго свету труцяць у пуцінскіх канцлагерах, у пуцінскіх вязніцах. То есть ёсць куды падаць заўсёды. І наша з вами задача спыніць усімі магчымымі метадамі вось этот беспрэцэдэнтны тэрор, который сёння развязаны беларускімі ўладамі ўнутры краіны, выкарыстоўваючы, у тым ліку, выкарыстоўваючы прагматычныя інтарэсы беларускага дыктатара і беларускага рэжыму, у тым ліку, улічваючы памылкі, которые былі зроблены папярэднімі перамоўшчыкамі. Чаму Лукашенко пайшоў на рэпрэсіі у 2010-2011 годзе? Таму што ён ведаў, што да гэтага былі рэпрэсіі ў 2006, а потым была лібералізацыя, і прадавалі яны, прабачце, захаду в абмен на эту лібералізацыю, ну, усяго толькі на... Хіба што, як самым вялікім дасягненнем была рэгістрацыя, Юрий, вашай арганізацыі Руха за свабоду, ну і выпуск 3 тых палітвязняў, которые сядзелі. У 2015 годзе зноў адбылася лібералізацыя. Я нагадаю, захад усняў абсалютна ўсе патрабаванні. Выпусцілі палітвязняў, але былі іншыя патрабаванні да рэжыма Лукашенка. Гэта і дэмакратызацыя ўнутраная, гэта рэабілітацыя ахвяраў рэпрэсій. Прабачце, дзесяткі адвакатаў страцілі працу, которые баранілі палітвязняў беларускіх. Усё гэта было знята. Адзіная умова была выстаўлена рэжыму Лукашэнкі. Увядзіце мараторый на смяротнае пакаранне. Ну, это выглядала паддач, як ведаеце, гульня ў паддаўкі, таму што заходнія партнёры думалі, што гэта так лёгка для рэжыма. І вось навучаны гэтай слабасцю, я б сказаў, часамі вось, ну, неразуменнем, як трэба себе паводзіць з беларускім рэжымам, рэжым зноў вырашыў згуляць у эту гульню. І на гэты раз, разумеючы, што кантакты з захадам яму неабходны, як і сёння, і учора, і пазаўчора, на гэты раз трэба не зрабіць тых самых памылак, якія былі зроблены ў 2008-2015. І гэты кошт перамоў, гэты кошт, магчыма, зняцця некаторых санкцый, которые, ну, большасць з іх б'е там па простых беларусах, а не па рэжыму Лукашэнкі насамрэч. Можам разабраць пра гэта, мы неаднакроць пра гэта казалі. Вызваліць палітвязняў, спыніць рэпрэсіі, даць магчымасць беларусам, ну, хаця бы кроплю свежага паветра ўнутры краіны. Маленькое такое, ну, может быть, прыватнае пытанне, удакладненне, але оно даволі паказальнае, мне здаецца, варта задаць, бо зараз пра гэта ідуць дыскусіі. Ці трэба падзячыць Лукашэнку за тое, што ён вызваляе палітвязняў? Не, абсолютно, потому что это за что дзякаваць? За то, что он выпустил 100 палітвязняў, але адзначыць... Называюць это гуманізмом. Да, але я не лічу гэта гуманізмом. Гэта прагматыка, это прамацаванне сапраўды захада на тое, ці гатовы ён пачаць перагаворы. І я лічу, што перагаворы павінны пачацца, таму што перагаворы, нагадаю, вядуцца нават з тэрарыстамі. А ў нас сёння, у Ізраіля, прабачце, за сваіх закладнікаў яны б'юцца, больш за 100 засталося, і гатовы на перамовы з тэрарыстамі. Пакуль мы гаворым, там вайна з Іраном уже Ізраіля, у нас 1000, я кажу конкретны кейс пра Хамас. У нас 1500 закладнікаў у Беларусі, іх колькасць павялічваецца, а мы задавальняем, цешым сябе, што вось нейкія сімвалічныя жэсты, которые её развяз, альбо сімвалічныя заявы, которые прыняты супраць рэжыма Лукашэнкі, вось это наша вялікая заслуга, і мы малайцы. Да не малайцы. Пакуль Павла Северинца катуюць у вязніцах, пакуль у вязніцах гінуць людзі, пакуль беларускія дэмакратычныя сілы яшчэ сваімі высілкамі не вызвалілі ніводнага палітвязня, гэта повод задумацца, што ў нашай стратэгіі трэба мяняць, для того, каб яна была больш, можа быць, реалістычна. Окей, гэта мы абмярковаем, бо все хочуць, каб палітвязні выйшлі, просто што адны прапануюць адны крокі, другія іншыя крокі, і гэта не значыць, што хтосьці пра гэта не хвалюецца. То есть такі, ну, скажем, ваш пафос трошки можа быць, ну, не в наш бок, і безумоўна не в бок. Не в ваш дакладна, Віталій. Не в бок Юрася, паколькі сапраўды зноў Віталій выйшаў на гэту тэму, якая часам абмярковаецца. От як дабівацца вот гэтых мэтаў, калі ўжо зараз, можа быць, не все ставяць мэту зрынання рэжыму, а ставяць мэту больш такі, ну, скажем так, тактычныя, асцярожныя, вот спрыяць вызваленню палітвязняў. То што, па-вашаму, найлепшым было б для этого? Ну, Віталь, я уже так не першы раз ад яго чую словы, што трэба мяняць стратэгію, таму што ранейшае там не спрацоўвае, но яшчэ ні разу не пачуў ніводнай рэалістычнай прапановы. Калі мяняць, то ў які бок? То якраз я пытанне хацеў задаць. Я так, у нас же ёсць. Это жанр нашего дубоя, он абавязкова пытанне адзін аднаму.
Да, шмат прагучала тут таксама слова про то, што трэба ўлічваць прагматычныя інтарэсы Лукашэнкі, што ёсць кошт пытання вызвалення палітвязняў. Мы разумеем, што санкцыі гэта не то, на што можа ўплываць беларускія дэмакратычныя сілы. Як в большай значнай ступені на іх прыняццё, так тым больш на адмену, асабліва тых санкцый, якія былі звязаны з міжнароднымі злачынствамі альбо парушэннямі міжнароднага права з боку Лукашэнкі, вступлення і падтрымкі Расіі ў вайне і гэтак далей. То есть это тое золата, якім мы не можам гандляваць, калі шчыра. Таму вот апеляваць да таго, што хтосьці мае адну пазіцыю адносна санкцый, хтосьці другую, это всего толькі пазіцыі. Тыя, хто лічыць это эфектыўным інструментам, зараз бачаць таксама вынікі пэўныя, таму што Лукашенко, калі б яму было утульна в сітуацыі эканамічнай блакады, напэўна бы не пасылаў бы сігналы. То есть таксама тут ёсць логіка. Трэба разумець, чаму яго прымушае жыццё пасылаць. Так што вы хацелі спытаць? Пытанне кошту. То есть от які кошт павінны заплаціць дэмакратычныя сілы ці Віталій Рамашэўскі асабіста за тое, каб вызваліць палітвязняў. Не фантазіруючы пра то, на што мы не можам уплываць, а беручы іншыя сферы. Тут таксама вельмі кароткі абмежаваны пералік. Прызнаць легітымнасць Лукашэнка, пакаяцца, папрасіць прабачэння за падзеі 2020 года, перагарнуць старонку, вярнуцца, не ведаю, адседзець самастойна ў турме, прызнаць наступныя выбары. То есть, што з усяго гэтага, што Лукашэнку таксама то, што не просяць, прапагандысты просяць. Юрый, но у вас вельмі прапануе заплаціць. У вас вельмі вузкі дыяпазон магчымасцяў, і все яны абсалютна амаральныя і непрымальныя, на мою думку. А вось тое, што трэба было б зрабіць, першае, зрабіць сапраўды рэвізію санкцый і падыходаў, таму што дайце мне чужога медведя. Дайце мне адказаць. Слухайце, вот я калі часам чую прадстаўнікоў некаторых дэмакратычных сил, вот Юрий представляя там большасцю рух за свободу и вот фракцию большасці Координацыйнай Раде. Мне складывается ўражанне, што як бы людзі не чуюць самі сабе, тому што з аднаго боку, як толькі вводзяцца новыя санкцыі, то тут мы чуем безліч заяў, якая дэмакратычныя сілы малайцы, мы нарэшце дамагліся. А як толькі кажаш ім пра тое, што прабачце, 80% вось гэтых санкцый, которые введзены за апошні час, яны шкодзяць беларусам, а не рэжыму, як яны тут жа ў кусты кажуць, да не, мы ж кажуць, мы не ўдзельнічалі ў гэтым, мы ні на што не ўплывалі. Так вось, я зараз, каб не было непаразумення ў нашых гледачоў. Санкцыі ёсць персанальная, і тут праца велізарная ёсць тых каманд. Так що ж такі ёсць, так що ж такі ўплывае на персанальна. Так вы вызначыце, скажыце нашим гледачам. Санкцыі супраць суддзяў, пракурораў, міліцыі, начальнікаў турам. Так, гэта то, што мы павінны дэмакратычныя сілы ўплываюць на санкцыі. На гэтыя санкцыі так. На эканамічныя. Значит, вы самі сабе апровергли. Зараз вы ўсё ж таки сказали, што на некаторыя санкцыі дэмакратычныя сілы ўплываюць. Таму я вось што скажу, што хаця б паспрабаваць можна. І трэба паспрабаваць, хаця б агучыць гэту пазіцыю, рэвізія санкцый і, безумоўна, адмена тых санкцый, которые б'юць сёння по беларускаму народу просто. Вось, напрыклад, гэта спынення транспартнага перамяшчэння беларусаў там чыгункай, альбо адкрыццё памежных пераходаў. Это тое, што трэба для беларусаў для камунікацыі з еўразвязам. І можна асобную перадачу зрабіць на гэту тэму наконт перагляда санкцый. Другое, што трэба рабіць, вынесці пул патрабаванняў на перамовы с рэжымам Лукашенко, супольна з партнёрамі з Еўрапейскага звяза. І ў гэтым пуле павінна быць, безумоўна, і вызвалення палітвязняў, і спынення рэпрэсій, і пачаць, зрэшты, прагматычна пра гэта казаць. Зноў-такі, улічваючы памылкі папярэдніх год. Таму што я нагадаю вам, Юрий, а вы памятаеце, што адбывалася ў 2008 Што адбылося ў 2008 годзе, што адбылося ў 2015 годзе. Дэмакратычныя сілы усе. В 15-м паўнавартасная ўжо пачалася супраца з Александром Лукашенко заходніх краін. Так вось дэмакратычныя сілы ў той час, которые казалі пра тое, што там в принципе мы стаім на таких ідэалістычных пазіцыях, яны былі выкінутыя з працэсу. І ўсе патрабаванні, которые выносілі дэмакратычныя сілы па лібералізацыі ўнутры Беларусі, яны просто былі праігнараваны нашими еўрапейскімі партнёрамі. Вось пакінулі мінімальнае вызваленне палітвязняў, і такія сімвалічныя жэсты. Сітуацыя мяняецца, і давайте яе мяняць. На мінулым, паколькі не все наши гледачі ведаюць всю гэту гісторыю, якая важна для вас. А для нас важна, Віталь, каб вы задалі Юрасілу Баревічу сваё пытанне вострае, канешне ж, і...
Ну, у меня до Юрия Губаревича насамрэч няма пытання, потому что я згодны с оценкой ситуации, которая есть внутри Беларуси, про то, что режим насамрэч не либерализуется, не либерализовался внутри, репрессии протягиваются. У нас есть розница стратегічных падыходаў. Я вось пытанне хіба што одно, Юрий. Вы готовы признать, что за апошнія 3 гады усе дзеянні дэмакратычных сілаў, якія вось яны рабілі, де-факто не вызвали ніводнага палітвязня? Это першае. І другое пытанне, ці прызнаеце вы неабходнасць перагляда этой стратегии, спрабаваць нейкія новыя методы, тому что, ведаеце, змагацца, то есть биться головой об стенку, гэта не значит и повторять одни и те же дзеянні, которые не приносят выніках, гэта не прыклад прынцыповасці і нават не прыклад разумнасці. Ну, трэба па палічках, напэўна, раскласці. Па-першае, я не атрымаў адказу на сваё пытанне, які кошт. То есть пачуў пра то, што трэба пул патрабаванняў вылучыць. Ну, згодны, конечно. На перамовы, Юрый. Чым заплаціць? Той бок будзе чакаць, што ну, перамовы... Віталя права адказаць, так і вырашыў адказаць. Добра, не пачуў, я просто зафіксую это. А пытанне таксама от пра санкцыі, стратэгіі, эфектыўна, неэфектыўна, вызвалілі ці не вызвалілі. Па-першае, вяртаючись да тых інструментаў, якія ёсць. Санкцыі персанальныя супраць чальцоў рэжыма, пракурораў, суддзяў, начальнікаў Жодзіна, Акрэсціна. Гэта не то, што павінна выносіцца на стол размоваў. Па-першае, гэта маральная ацэнка дзеянняў гэтых людзей. І ад санкцый супраць начальнікаў умоўнай там Жодзінскай турмы альбо Акрэсціна яшчэ ніводзін беларус, акрамя іх саміх... А я хіба казаў пра гэтыя санкцыі? Я з вами згодны. То есть был посыл, што мы нейкія санкцыі чыгуначныя вводзім і так далее. Вот давайте разделим. А чыгуначныя, транспартныя, забарона Юрий, я задавам пытанне, ці згодны вы сесці, пераглядзець стратэгію, сапраўды раздзеліць? Я не згодны рабіць пустую справу. Давайте палітвязняў памяняем на, прабачце, імпорт аўтамабілей еўрапейскіх Евразвяз і на секонд-хенд, который забаранілі зараз экспартаваць. Вы готовы на гэта памяняць? Готовы это поставить? Хотя бы калі гэтае рашэнне лежыць в кішэні у майго апанента, я готовы. Вось он достае, кладзе на стол, і завтра мы уже пачынаем про это размаўляць, про секонд-хенды, Гарри Поттера і ўсё астатняе. Но гандляваць скурай незабітага мядзведзя, які бегае зусім у чужым лесе, я не готовы. Вось это безглуздая стратегія. Вы готовы агучыць гэтыя прапановы? Якраз то, што нам навязвае рэжым там Лукашэнкі і Пуціна. Размаўляць пра нейкія эфемерныя рэчы, якія у тэорыі нават могуць ніколі ці в бліжэйшым часе не адбыцца. А мы будзем губляць час. І вот это гублянне часу і называецца пераглядам стратэгіі. І вяртаючись да першага пытання, я лічу, што заслуга ёсць дэмакратычных сілаў, якія настойвалі паслядоўна на жорсткім падыходзе да рэжыма Лукашэнкі, тым, што ён пачаў сам пераглядаць свае паводзіны адносна палітвязняў і нейкую частку іх выпусціў зараз. Дзякуй. Вот пакуль мы кажам пра магчымасць патэнцыйных там перамоў, то дзяржаўныя медыа ўжо вылучылі Романа Пратасевіча як патэнцыйнага перамоўніка з дэмакратычнымі сіламі. Так мяркуе прынамсі рэдактар Еўрарадыё Павел Свердлоў. Выглядае, што стаўка робіцца на тое, што дэмсілы з большым даверам могуць паставіцца да вось Пратасевіча як былога апазіцыянера. Але ці ввогуле варта весці перамовы праз Пратасевіча? Давайте спачатку паслухаем меркаванне Свердлова. Палітвязні сядзяць, трэба рабіць все, каб палітвязні выходзілі, і калі калі Лукашенко, калі рэжым гэтае пытанне давярае Роману Пратасевічу, давярае пагаварыць з апазіцыяй з гэтай нагоды, то давядзецца размаўляць. Круціць носам тут не выпадае. Калі шчыра, у прынцыпе, нават асоба даволі параўнальна прыемная. Магло быць горш. Маглі адправіць Заронка размаўляць з апазіцыяй, з дэмсіламі пра палітвязняў. І гэта было б нашмат больш агідна, нашмат менш прыемна, але, паўтаруся, размаўляць бы давялося. Вось яны зараз Пратасевіча прапагандуюць в этом сэнсе, але ці трэба на гэта, што называецца, клюваць, вот як вы лічыце, Віталь, паколькі відавочна, што ён не будзе мець нейкія вялізныя паўнамоцтвы, але з аднаго боку тыя ж самыя там Егін і Азаронак, яны ў сваіх праграмах кажуць давіць, ціснуць, ніякага паслаблення, а Пратасевіч і Васкресенкі прадстаўляюць нейкі іншы бок улады,
і, магчыма, на іх баку знаходзіцца Лукашенко, раз ён дае, так сказаць, адмашку на такія дзеянні. Наколькі вы лічыце гэта рэалістычным, вот, функцыю Воскресенского Протасевича? Ну, ведаеце, калі сыходзіць з пазіцыі майго апанента, што ад апазіцыі дэмакратычных сіл нічога не залежыць, тое, што я зараз пачуў. Ёсць адна пазіцыя, што ад нас нічога не залежыць, нягледзячы на высокія міжнародныя сустрэчы, у которых прысутнічае Светлана Ціханаўская, нягледзячы на падпісанне міжнародных дамоў, нібыта ад дэмакратычных сіл нічога не залежыць. Ну, сябры, так тады трэба самараспускацца і, прабачце, ісці на звычайную працу, а не палітычную. Але вось тое, што патрэбна было б зрабіць, гэта не рэагаваць, не быць пасіўнымі такімі, не рэагаваць на прапанову Лукашенка, але самім выставляць і выходзіць з ініцыятывамі. І я кажу пра тое, што на тэму палітвязням трэба рыхтаваць перамовы. Трэба самім выходзіць з прапановамі разам з еўрапейскімі дэмакратычнымі сіламі на рэжым Лукашенка, выставляць яму патрабаванні, выставляць яму умовы і патрабаваць ад яго пакрокавага вызвалення палітвязняў, спынення палітычных рэпрэсій. Гэта стратэгія працуе. Гэта менавіта тое, што зрабілі палякі пасля візіта в Кітай, калі яны сказалі пра тое, што мы спыняем, напрыклад, транзіт тавараў, і яны казалі, ну, прабачце, яны казалі пра вельмі канкрэтныя рэчы. Спыніць ціск мігранцкі на мяжы, адпусціць пачобута. Пачались перамовы пра пачобута, гэтага не дасягнулі пакуль што, але ціск імігранцкі на мяжы з боку рэжыму Лукашэнкі быў спынены. Гэта добры метад. Нам трэба фармуляваць гэту павестку, і, канешне, нам патрэбна выходзіць да Еўразвяза з прапановай садзіцца за кольны стол аб пераглядзе рэвізіі тых санкцый, потому что, подкресливаю, больше з іх на сённяшні дзень, которые введены, дзейнічаюць не супраць рэжыма, а супраць простых беларусаў. Зразумела ваше меркаванне, якое вы неаднаразова сёння выказывалі наконт санкцый, але все-таки я хотел бы вернуться, скажем, да першакрыніц, да пачатку нашай размовы і да галоўнага нашага пытання, ці будуць працягвацца рэпрэсіі. Нас глядзяць людзі пераважна ў Беларусі, глядзяць і Белсат, і канкрэтна гэту праграму «Двубой». Яны, можа быць, хацелі б зараз пачуць ад разумных, дасведчаных людзей некае меркаванне і параду. Калі яны плануюць сваё жыццё на бліжэйшыя год, 2-3, яны, можа, думаюць, з'язджаць ці не, яны, можа, думаюць, што рабіць. І в гэтага пункту гледжання ці працягнуцца рэпрэсіі, што вы скажаце, Ірась? На жаль, у меня няма добрых навінаў для тых, хто зараз в Беларусі. Покуль існуе Лукашенко, покуль існуе створаны ім рэжым, шансаў на тое, што рэпрэсіі будуць спыненыя, вельмі мала. Альбо пад знешнім ціскам это можа адбыцца, тут я пакідаю якраз такі больш магчымасцяў, альбо зменіцца сама прырода рэжыма, во што я как-то не асабліва веру пасля назірання 30гадовага за тым, як гэты рэжым развіваўся, як ён все зараз кіруе. Бо трымаць сітуацыю пад кантролем у жорсткай такой удаўцы – это справа выжывання рэжыма і асабіста Александра Лукашенко. І ён разумее, што паўтора сітуацыі, якая была ў яго магчымых гэтых арэляў, ваганняў паміж захадам і усходам, як было да 2020 года, больш ягоным жыцці не будзе. Менавіта таму ён і вляпаўся ў падтрымку Расіі ў гэтай вайне. Калі б ён пакідаў для сябе нейкія магчымасці адступлення, можа быць, было бы іншае рашэнне, но ён для сябе выбар зрабіў. Беларусам трэба будзе выжываць в этой сітуацыі, так, это складана, кожны будзе прымаць персанальнае рашэнне, з'язджаць, заставацца і так далей, но перакананы, што пайсці на супрацу, на кампрамісы з сумленнем, на супрацу з рэжымам – гэта не лепшы шлях, таму што мы перакрэсліваем тады перспектывы свабоды, вольнасці для наступных пакаленняў. Зразумела. Віталь, можа быць, у вас больш аптымістычны ці рэалістычны прагноз в рамках адной хвіліны і адказ на наше галоўнае пытанне. Я хочу сказать тем белорусам, которые застаются в краіне, я ведаю, что многие из вас захоўваюць беларушчыну і працягваюць працаваць на дэмакратызацыю, на незалежнасць нашай краіны, на абарону нашай культуры. І вы ідзеце тым шляхам, которые пражылі, прапакутавалі такія нашы выбітныя суайчыннікі, як Васіль Быкаў, як Караткевич Владзімир. І іх таксама ў свой час папракалі шмат у чым тыя, хто з'ехаў в эміграцыю, казалі, што трэба быць больш радыкальнымі. Але ўявіце сабе Беларусь без кніг Караткевича, без апавяданняў Быкава, без тых людзей, которые заставаліся кров'ю і потам, пакутамі, але захоўвалі, рабілі і працягвалі несці гэту Беларусь у будучае пакаленне. І менавіта гэтым вы
у Беларусі займаецеся сёння. Я ў гэта веру. Рэжым не хоча спыняць рэпрэсіі. Рэжым не будзе па сваёй волі спыняць рэпрэсіі. Але шмат што залежыць таксама ад дэмакратычных сіл, ад дэмакратычнай эміграцыі, таму што можа быць, на жаль, і іншая сітуацыя, калі мы будзем чуць зноў пра сінхранізацыю санкцый і у дачыненні да Беларусі будуць, да простых беларусаў будуць уводзіць, у тым ліку па закліку дэмакратычных сіл, сінхронныя санкцыі такіх жа супраць расіян. Мы будзем чуць пра тое, што трэба больш сімвалічных жэстаў, а не больш вось прагматычных рэчаў, которые вызваляюць палітвязняў. Таму падтрымлівайце, таму будьце актыўнымі, выносьце тое, што блізка вам у палітычную, грамадскую павестку. Я думаю, што гэта быў двубой, якім, спадзяюся, мы трошкі наблізіліся да ісціны разумення сітуацыі. Чыя пазіцыя падалася вам больш яркай, пераканаўчай? Глядзіце нашу праграму ў любы час на YouTube, пішыце там свае ацэнкі і каментары, вядома, калі гэта вам бяспечна. Перадачу правёў Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.